Прывітанне ўсім слухачам і гледачам Еўрарадыё. Мы ў жывым эфіры, пятніца, блізка да полудня, відаць, да, і ў студыі нашай уже трохи за. Александр Кнурович. Прывітанне, Александр. Дзень добры, Павел, дзень добры, паважаныя гледачы. Не, гэта я задумаўся, як па-беларускі. Да полудня, да апоўдні. Трэба зазірнуць у слоўнік. Нават вось здараюцца з такімі даволі простымі словамі і сітуацыямі праблемы. Тым не менш, сябры, мы тут, мы готовы... Працоўны поўдзень. Ну, окей, няхай будзе так. Мы готовы адказваць на ваши пытанні, задавайце іх, калі ласка, ў чаце, ставьте лайки і нават дызлайки, калі ласка, гэтаму відэа, канешне, лайки, калі спадабаецца, а дызлайки, калі не спадабаецца. І заадно, пакуль вы збіраецеся глядзець, нагадаю вам канцэпцыю нашых стрымаў. У Александра Кнуровича ёсць уласны YouTube-канал, які так і называецца Кнурович. Там по чацвяргах выходзіць такое баявое кароткае відэа, прысвечанае нейкім эканамічным збольшага аспектам, ну, дзе эканоміка, там і палітыка, у прынцыпе, вельмі часта бывае замяшаная. І вось у чацвер выходзіць відэа там. Дарэчы, таксама, калі вы ў бяспецы, падпісвайцеся, ставце лайки. А ў пятніцу мы тут распакоўваем гэтае відэа з улікам вашых заўвагаў. У Александра выйшло відэа про Эстонію, то бок, Александр, серыя, да? Так. Літва, Латвія, Эстонія. І, можа быць, з яго і пачнем. Давайте. Якія у вас асацыі з Эстоніяй? З мінулым Эстоніяй? Ну, зразумела. Зразумела, што зараз уже Эстонія это недзе ў другім свеце, а вось з мінулым. А вось тут, разумееце, свет асацыяцыі, ён, мне здаецца, вельмі кансерватыўны. І якраз на тое, каб памяняць асацыяцыі, у нас быў калісьці вот этот брытанскага наймалі піар-менеджера, да, працаваць над вобразам Беларусі. Гадоў 15 таму, так. Ну, лорд нейкі быў. Не, тады яшчэ Николай быў малым. Да. Ну і вот, карацей, і вот на тое, каб памяняць гэты вобраз, відаць, трэба, ну, праца, дзесяцігоддзі, інвестыцыі. Ну, ці талент, тады можна без дзесяцігоддзя. Але ўсё роўна з інвестыцыямі. Ну, а вы запыталіся пра асацыяцыі з Эстоніяй. Ну, конечно, Эстония, а до Таллина далеко, теперь далеко. Ну, вот это вот все, да? Слухайте, ну, это вся постсоветская шелуха. Это павінна быць слоганам гэтага відоса, таму што зараз менавіта так. Близко? Не, ну нам с вами так, але з пункту гледжання эканомікі Беларусі, но вельмі далёка, з пункту гледжання некага грамадскага жыцця, так яшчэ далей, бо гэта было такое, ведаеце, для мяне гэта такое вельмі вельмі дзіўнае падарожжа, ну дзіўнае нейкім такім пазітыўным сэнсе. Дзіўнае, таму што ты глядзіш на тое, што адбывалася з іншымі краінамі, якія якраз 20 гадоў таму ўвайшлі ў еўразвяз. 1 мая был юбілей. І ты бачыш, што з імі адбылося, і ты разумееш, што так магло быць з Беларусю. Канешне, што, канешне, мы маглі ўжо не, ведаеце, не рабіць з краіны нейкую такую, ну, краіну мінулага, будзем казаць наўпрост, калі галоўныя падзеі ў жыцці ўсіх, гэта Вторая мировая вайна, как бы вот могло не быть так, могла быть сучасная краіна. Што мяне найбольш здзівіла, ну, конечно, я раю паглядзець, потому что гэта сцісла, але ўсё ж такі накачанай інфармацыі, напампованай інфармацыі відос. Што мяне вельмі здзівіла? Ну, па-першае, 15-е месца ў рэйтынгу карупцыі, успрымання карупцыі. Там, дзе мы каля 100-го месца, з 200 краін, а не, может быть, и далей, да, то есть мы там как бы апошняя чвэрць, то Эстонія краіна амаль без коррупции. Другое. 15-е место гэта добра. Гэта добра, успрыманне, так. Там дофига коррупции, а в сенсе того, что наоборот, яны, типа, першае место это супер антикоррупцыйная краіна, 15-е, ну, адпаведна, там, со 150-160. Так, недзе так. Гэта першае. Другое, гэта ўзровень заробкаў менавіта у адукацыі і ў медыцыне. Ведаеце, у чым адрозненне вось постсавецкіх краін, такіх як Беларусь, якія гавораць аб тым, што Сталін гэта наша ўсё і назад у мінулае, і нармальных краін. Ты можаш пабачыць гэта адрозненне по таму, наколькі менавіта больш атрымліваюць у адукацыі, медыцыне ад сярэдняга.
Беларуская статыстыка выглядае так. За март мінус у медыцыне мінус 17% сярэдняга заробка па краіне. У адукацыі, я не ведаю, там 30%. На 30% звычайны выкладчык в школе атрымлівае меней, чым у сярэднім па краіне атрымліваюць іншыя людзі. І у Эстоніі наўмыснае наўпроставае заканадаўства, што не можа быць у адукацыі заробкам меней за 1820 еўра ў месяц. Гэта мінімальны ўзровень, які супадае з сярэднім па краіне. І тое ж самае з медыцынай, але разрыў больш. І да чаго гэта прыводзіць? Да таго, што туды ідуць нармальныя людзі працаваць. І гэта мяне вельмі так уразіла. І трэцяе, гэта, канешне, краіна единарогаў. Таму што яна першая ў Еўропе, можа уже рэйтынг там другі, можна ўжо другая, а была першая за той год, за 22 год, по колькасці стартапаў на 1000 насельніцтва. І там лічба нейкая да 1500 даходзіць. І ведаеце, колькі там стартапаў з мільярднай ацэнкай? То бок аднарог сапраўдны такі. Так, сапраўдных. 10 стартапаў такі. 10 эстонскіх стартапаў дасягнулі адзнакі ў $1 мільярд. Наколькі я памятаю, Skype это эстонская кампанія. Гэта ўжо мы даўным-даўно ведаем, да? Канешне, Skype гэта ўжо так... Гэта ўжо, можа, і Microsoft, мне здаецца, нават. Не? Bolt, канешне. Bolt з адзнакай была 8 мільярдаў, зараз трохі меней, але Bolt гэта эстонская кампанія, якая была зроблена эстонскім студэнтам, калі ён вучыўся ў Тартускім універсітэце, якая засталася эстонскай, якая зараз каштуе, столькі каштуе. Ведаеце, калі ты палічыш усе гэты стартапы, так это будзе болей, чым уся прамысловасць. 10 стартапаў болей, чым уся прамысловасць Беларусі. 8 мільярдаў долараў ці еўра? Долараў, відаць. Напэўна, долараў. Гэта, у прынцыпе, больш за 10% ад беларускага ВУПа. Так. Бок адна эстонская кампанія, высокатэхналагічная кампанія. У прынцыпе, ідэю-то гэтай кампаніі мы ўсе добра разумеем. Яна лежала, можна сказаць, нават на паверхні, усе карысталіся дыспетчарскімі службамі таксі. Але эстонскі студэнт зрабіў нешта такое, што цяпер каштуе 10% ўсёй беларускай прамысловасці. Нават не прамысловасці, а ўсяго. І сфера паслуг, і так далее, і будаўніцтва, і так далее. Ці магчыма такое ў Беларусі? У Эстоніі магчыма, да, і такіх кампаній, не такіх, але супастаўных 10. Пракапенне, Гурскі і іншы менавіта аб гэтым марылі. Калі прыйшлі да Лукашэнкі, казалі, слухайце, давайте мы зробім такі малы кавалачак Беларусі, дзе будзе нармальнае, не ведаю, як это, брытанскае заканадаўства, прабачце, не ведаю, як так дакладна, не памятаю зараз, як яна завецца, і там, дзе будуць іншыя умовы гульні, і мы будзем рабіць тое, што робіць, напрыклад, у Эстоніі, яны не казалі ў Эстоніі, напрыклад, у Эстоніі. І гэта был тады шанец. Але дзе зараз Пракапенне? Англійская права, здаецца. Там, дзе англійская права. Не згадалі, да. Дзе зараз Беларусь? Гурскага, да, я думаю, што гаворка пра Дмітрыя Гурскага, CEO Фло. Гэта, у прынцыпе, Фло, беларускі прадукт, гляжу, проста цяпер ацэньваецца ў $230 мільёнаў. Канешне, не Болт, але цалкам такі моцны, крэпкі стартап. Мне здаецца, што... Але штаб-кватэры, напэўна, магу памыляцца, на Кіпры, ніяк не ў Беларусі. І вось гэта вельмі ўразіла. І астатнія, канешне. Вы ведаеце, што астатнія 10 гадоў насельніцтва Эстоніі расце? 10 гадоў, крок за крокам. Яно не падае. Яно расце. І тое, што ў беларускам тэлевізоры гаваряць, вось яны там все выміраюць, гэта неправда. Яно расце. Беларусі ў гэты час апошнія 20 гадоў яна страціла 300 тысяч за апошнія 10 гадоў. Беларусь страціла больш за 300 тысяч чалавек. Таму калі ў беларускам тэлебачанні говорят, што нехта вымірае, так гэта Беларусь вымірае. Зараз вымірае Беларусь. За усіх краін суседзяў, акрамя, канешне, Украіны, больш за ўсё, большая праблема зараз у Беларусі. Таму калі я рабіў гэта відэо, мне так, я жадаў, каб Беларусь была менавіта такой. І вось хочу падкрэсліць яшчэ адзін важны факт. Эстонія-то 20 гадоў таму не межавала з Еўрасаюзам. Эстонія была краінай, якая межавала з краінай, якая межавала з краінай, так,
якія ўвайшлі у Еўрасаюз. Так. Да. І у гэтым плане сітуацыя Беларусі это была нашмат больш спрыяльная, да? Беларусь была нашмат бліжэй. Просто вот мяжа. Але не адбылося. І мы ўсе разумеем, чаму не адбылося. І варта пра гэта думаць. І варта разумець, які шлях нейкім паскораным тэмпам, з людзьмі, я думаю, не менш прадпрымальнымі, чым у Эстоніі, з людзьмі не менш працавітымі, з дактарамі і настаўнікамі не горшымі, не горш адукаванымі. Беларусь будзе хутка праходзіць, калі еўрапейскія перамены, дэмакратычныя перамены, яны ўсё ж такі адбудуцца. Давайте крыху памарым. Да? Калі ў Беларусі настаўнікі і дактары будуць атрымліваць столькі ж, колькі у Эстоніі. Што нам можа адказаць на гэта прапаганда? Хутка, але калі, не ведаем. Зато у вас гей. Да, будзе казаць, зато в Эстонии можно, конечно, это важная причина. Вось яшчэ пишуць, дарэчы, у каментарах. Алекс Смит, карыстальнік. В 2021 годзе ў Беларусі пры насельніцтве 9,2 мільёна было прададзена 46 тысяч аўтамабіляў. Самая папулярная модель Лада Веста. У Эстонии пры насельніцтве 1,4 мільёна у раёне 21 тысячи новых автомобиляў. Самая популярная модель Toyota RAV4. Мы разумеем, что такое Лада Веста. Мы разумеем, что это такі паркетник, да, Toyota RAV4. То бок насельніцтва у 6 разоў меншае. Так, 6. Аўтамабіляў прададзена ўсё 2 разы менш, і гэта, скажем, былі аўтамабілі, а не кансервныя банкі, якія трэба гнаць на тэхабслугоўванне адразу пасля выезда з салона. Дзякую за тэму. І ёсць лічба у Эстоніі на 1000 чалавек там 590 аўтамабіляў зараз, а ў Беларусі 320 з нічым. Гэта выглядае вось так. З аўтамабільных дарог перанесемся магічным чынам на беларускія палі. І мне здаецца, што тут ёсць, вось мы размаўлялі цяпер пра высокатэхналагічную Эстонію, дзе вось все гэтыя стартапы, да, дзе нараджаюцца рэальна інавацыйныя тэхналагічныя праекты. Пераносімся ў Беларусь, дзе толькі і размоваў у Лукашэнкі, у чыноўнікаў, у Акадэміі навук пра інавацыі, электрамабілі, там нейкія ёсць метрыкі па гэтых інавацыях, яны рэгулярна выконваюцца. Толькі стартапаў аднарогаў все няма чамусьці, а не то, что нават, ведаеце, про стартапы аднарогі я что-то нават так вот сказал, не подумаўшы, тому что тэмай-то на тыдні быў збор камянёў на палях. То бок вот Эстонія, да, с яе сучаснай прамысловасці, і вось Беларусь, дзе Лукашенко, то бок не там старшыня райвыканкама, не, я не ведаю, міністр, які адказвае за сельскую гаспадарку, просто самый главный человек, значится, едзе в поле і падымае тэму збора камянёў. Ён там, я чытаў яшчэ, хаця не бачыў відэа, прымусіў нейкага міністра выкапваць зерне з зямлі рукамі. Да? Вось, гэта было нешта іншае. А вось давайте паслухаем про камяні, тым больш, что там было и про нас с вами, Александр. Хотя нас, конечно, и не назвали. Где-то я прочитал в обзоре, что наши эти беглые мерзавцы озаботились, что у нас камни собирают люди, школьники, студенты, военные и прочее. А на Западе уже ж техника есть для этого. А у нас ее нема. Слушай, не то, что в твои времена, в мои была техника для сбора камней. Но надо деньги считать иногда. И не везде эту технику запустишь. Там, где избыток, как у нас с тобой между Путниками и Кривелем было поле, там камень на камне. Да. Я тогда... Что тут застаецца? Толькі цяжка ўздыхнуць. Па-першае, ён падтрымлівае выбарчую кампанію блока Пракоп'ева Егорова. Мы кажам, што трэба будаваць вежу, і вось у нас ёсць камяні.
Але аб гэтым пазней. Ну, ладно. Па-другое, гэта трэба было давесці краіну да таго, каб былі такія заробкі ў краіне, што можна людзей выпускаць у паля, збіраць камяні, нічога ад гэтага не адбудзецца. Таму што ў нармальнай краіне, калі ты береш чалавека адкуда здымаеш, там вытворчасць падае. Там нешта не адбываецца цэннае. Там няма чалавека. Пазіцыі. А тут можна, чаго? Не. Как же, студэнты, нахер ему вучыцца. Пусть ідуць у паля. Школьнікі, камяні збіраюць. Памятаю, футбалісты ездзілі збіраць камяні. Была навіна пра тое, што зняволеныя па адміністрацыйных справах ездзілі збіраць камяні. І я думаю, шмат. Гэта азначае рабскую краіну. Гэта азначае, што гэтыя людзі не людзі, якія самі вырашаюць, што яны сёння будуць рабіць. Будуць яны вучыць матэматыку ці інавацыйныя тэхналогіі, будуць яны там працаваць у школе, будуць яны, не ведаю, вырабляць гэты мас у канцы канцоў. Не, яны пойдуць у поле і будуць збіраць камяні. Гэта краіна, гэта такое кіраванне рабамі і нічога іншага. Ёсць і другая частка выказання была, да? Значит, тэхніка ёсць яшчэ з савецкага часу і самае цікавае пасля але. Я просто могу перафармуляваць, але мы вам яе не пакажам. Не пакажам. Ёсць, але нема, да? Слушайте, а по-другое... Напрыканцы ВНС пели гэта «Пока я ходить умею». Это была последняя песня на концерте 58-го года, мы узгадывали ее. Так вот у меня в голове гуляет зараз и наш бронепоезд стоит на запасном пути. Тоже оттуда песня. И там уся тэхніка, якая можа збіраць камяні. Там, напэўна, яшчэ шмат чаго ёсць. Там ёсць машины, якія летаюць самі. І беларускі электрамабіль, машины, которые летаюць самі. Акумулятары для маска, якія забіваюць ўсё астатняе. Все ёсць, але мы вам... Мазы, которые не горят. Вось, гэта ўсё. Але мы вам не пакажам. У мяне адразу пытанне. Окей, ёсць і нема. Але другая частка, трэцяя ўжо, гэта тое, што а тэхніка-то, оказывается, это дорого яе. Лепш, то, про што казаў Александр, руками. Людей. Рабы бесплатные. Рабы заўсёды таннейшыя. Да, рабы бесплатные, а тэхніка, это ж яшчэ там бензин, абслугоўванне, масла, там кіроўцы плаціць, там вот это вот все. Так что давайте тэхнікай она пастаіць, як это, выставы дасягненняў народнай гаспадаркі, недзе там под шклом, да, значит, калі вы хочаце паглядзець, якая магутная дзяржава Беларусь пры Лукашэнку, якая класная ўлада, якое развіццё, вот вы ідзіце ў музей, ці на ВДНХ. А вот на полях не можем паглядзець, потому что у нас на полях танныя, калі не сказаць, бесплатныя студэнты, школьнікі, несчастныя працоўныя калектывы, якія хочуць паказаць, што ўсё ў іх у парадку з патрыятызмам, да, і вот яны гатовы выйсці на палі, зняволеныя, якіх натуральна шпыняюць туды-сюды, і мне гэта рэальна нагадвае нейкія антыутопіі такія з таталітарнымі грамадствамі, дзе вось апанентаў зняволеных іх накіроўваюць, фактычна на смерць куды-небудзь там на уранавыя руднікі. Слухайце, я памятаю, гэта ж Сталлоне, там нешта такое з якраз такі фантастычны фільм. Такіх шмат. У мяне, я апошняе, што глядзеў, гэта серыял «Расказ служанкі», і вот там гэтых неугодных жанчын, які там парушылі, іх вось некуды там нешта абстрактнае, да, але там немагчыма жыць, там холодна і гэтак далей, гэтак далей. Фактычна тое самае збіранне камянёў у полях. Сёння ты вот збіраеш камені, пока не упадёш, да? Завтра поднимешься, будешь ізноў збіраць камень. Слухайте, вы казалі патрыятызм, а я сёння зранку выйшаў з кватэры тут в Варшаве і я быў вельмі сумны. Ведаеце, добрае надвор'е, добрый там район. Але чаму я быў сумны? Потому что у меня такая дворовая территория, буйная новая застройка. Я выйшаў, так лежу, польскія флаги вакол. Так учора быў дзень флага. А сёння дзень Конституцыі. Флаги, тому што учора быў дзень сцяга. Але мы разумеем, што флаги-то ўнутры двароў.
Не тыя флагі, якія на праспектах, каб кіраўніцтва паглядзела, каб ісполкомавец кіраўнік гэта пабачыў. Не, гэта флагі, якія сцягі, якія ўнутры дамавога прасторы, якія людзі вывесілі для сябе. Таму што яны паважаюць гэты флаг, паважаюць гэтае свята. І я себе не магу уявіць, як беларускія людзі там бяруць сёння красна-зялёны гэты сцяг і для сябе. Не для гэтага самага, таму што камяні. Александр, вы правільна не можаце ўявіць, таму што калі мы прыгадаем, напрыклад, 2019 год, там 18, ніхто, як гэта сказаць, па сваёй волі, да, са сваёй ініцыятывы, ну, акрамя там некага адбітага дзяржаўных установаў, не вывешвалі дзяржаўныя беларускія чырвона-зялёныя сцягі. Ні ў дварах, ні на дамах, нідзе. Ну, пару разоў камунальнікі іх вывешваюць рэальна. На 9 траўня, на 3 ліпеня, на там, ну, па постсавецкай зножы 37 лістапада. Да? Значыцца, і давайте згадаем 20 год. Якія сцягі людзі рэальна самі па добрай волі вывешвалі паўсюль і ў вокны, і там, дзе ёсць нейкія шпілі, прости господи, і набывалі, шылі, вывешвалі, змагаліся за іх, прыходзілі там, абдзіралі іх, значыцца, амапаўцы, бацькі, пажарнікі, людзі, значыцца, змагаліся і вывешвалі сцягі назад. Іншыя сцягі. Цяпер я вам скажу так, што выйшлі б вы, канешне, ў Беларусі сёння, там шмат чырвона-зялёных сцягоў вісіць сёння. Але гэта ж іншая гісторыя. Слухайте, гэта ж абсалютна іншая гісторыя. Пасля калоніі гэта было маё галоўнае адчуванне. Я трапіў у акупаваны горад. Чаму? Таму што я, калі мы сядзелі ў турму, был горад, дзе не было ніякіх флагаў, звычайна. Я прыязджаю, ну вось адчуванне, што нейкі, ну не ведаю, Гітлер прыйшоў, і каб замацаваць, што я тут галоўны, там, где можно, там везде были воткнуты гэтыя вялікія красно-зялёныя, чырвона-зялёныя сцягі. Гітлераўскія часы, это реально была такая практыка. Згадайце, ну, сёння часам бывае дэкарацыі для фільма. Да, вось гэта нацысцкія палотнішчы, так. Абавязкова са свастыкамі яны прысутнічаюць у любым фільме пра тыя часы. Так вось, да, колькасць, менавіта так. Колькасць і ненатуральнасць гэтых сцягоў у гэтых месцах выглядала цалкам як акупацыя. Ну, гэта акупацыя, таму што людзі павесілі гэтыя сцягі пад прымусам. Таму што калі ты адмаўляешься вешаць гэты сцяг, ну, значыць, ты неблаганадзейны, рэпрэсіі і гэтак далей. На твоё месца прыйдзе нехта, хто гэты сцяг павесіць. Ну, так не робіцца. То бок яны паглядзелі, ага, сцягі можна паразвешваць паўсюль. Да, ну так давайте паразвешваем. Да, тое, што БЧБ сцяг развешвалі людзі па сваёй волі, таму што ён ім падабаецца, таму што яны сваю будучыню асацыююць з тым, што азначае гэты сцяг з першымі гадамі незалежнасці Беларусі, калі ў нас былі гістарычныя шансы рэальна павярнуцца да Еўропы з праграмамі палітыкаў, якія пад гэтымі сцягамі выступаюць. А чырвона-зялёны давялося загадваць веш. Ну да, павесілі па загаду. Ну а хто б не павесіў сёння чырвона-зялёны сцяг у Беларусі? Ведаю пару чалавек на там глухіх хутарах, якія пакінулі все як было пасля 20-го года, але, канешне, людзі проста рызыкуюць за сваю прынцыповасць пацярпець. Ну што, з камянямі, як это кажа, час збіраць камяні. Ну, так. Што гэта азначае? Гэта азначае, што як это, метафора для часу расплаты, мне здаецца, такая, для падсумоўвання вынікаў. Вось прыйшоў час збіраць камяні для Лукашэнкі, і гэтая тэма ў цэнтры ўвагі. А далей яшчэ адна падзея, звязаная з Лукашэнкам, так ці інакш, мы, на жаль, шмат яго згадваем. Вось сёння ён правярае войскі супрацьпаветранай абароны, паехаў там на нейкія вучэнні, ну і чытаю я гэтую заліхвацкую прапаганду, ідзе адпрацоўка паветраных цэляў. Журналістаў папрасілі пакінуць памяшканне, там типа, ну нейкія сакрэты. Вот чакаю зараз ужо хутка, я думаю, усе
цели. Докладно все. Да, все поражены, значит, все у нас атрымалася класна. І, ну, у прынцыпе, Лукашенко час ад часу ездзіць да вайскоўцаў, час неспакойны, ён сам пра гэта кажа, вайскоўцы кажуць, што пахне вайною у паветры, там вот это вот все. Так што з аднаго боку візіт цалкам лагічны, калі б не адзін нюанс. На гэтым тыдні, пару дзён таму, мне здаецца, у аўторак, такая навіна прайшла про тое, што расійскія ракеты пролетели, каб потрапіць ва Украіну над тэрыторыяй Беларусі. Ёсць у Гомельскай вобласці такі невялічкі выступ. Літаральна там ад 14 до 19 кіламетраў па тэрыторыі Беларусі вось расійскія ракеты, запущеныя з паўночнага ўсходу, пролетели і далей ужо Украіна. Значит, з гэтага боку Расія, тут маленькі такі кавалачак Беларусі і Украіна. Там адмаўлялі, улады, як звычайна, не заўважылі гэтую навіну, нефармальныя іх каналы ў тэлеграме. Не, такога не магло быць, там нейкая памылка, там все астатняе. Але украінскія маніторынгавыя службы, я ім у гэтым плане цалкам давяраю, таму што, ну, яны ўжо 2,5 гады адсочваюць, як, па якіх траекторыях, з якіх тэрыторый Расія абстрэльвае Украіну ракетамі. І вось што мы маем. 3 кінжалы расійскія парушылі паветраную прастору Беларусі, па-гаспадарску абсалютна. Пролетели, ніхто вообще ничего, і палецелі далей ва Украіну. Дарэчы, украінцы кажуць, што тое, што яны лецелі на тэрыторыі Беларусі, перашкодзіла іх у час, ну, як это заўважыць, да, і ускладніла сітуацыю з тым, каб адбіць гэтую атаку. Вось такая вось. І тут Лукашенко прыязджае на праверку ў войскі супрацьпаветранай абароны. Ну, супадзенне, да. У мяне таксама ёсць два варыянты таго, ну вот, то бок, ці беларуская супрацьпаветраная абарона заўважыла гэтыя ракеты, але, ну, расійскія ж, ну, як бы, нехорошо там рэагаваць неяк. Ну, а там яны і пролетели. Мне здаецца, што даволі хутка, 20 кіламетраў, пролетае ракета «Кінжал». Ці супрацьпаветраная абарона такая, а што? Як бы, вжух! Вот, і все. І ракеты, як бы, там, дзе трэба ракеты. І вось Лукашенко такі, каб перабіць гэты фон, бачыце, яны пра камяні, і пра вот СПА цяпер. У меня такое адчуванне, што незалежныя меды кіруюць Лукашэнкам, вы ведаеце? Слухайце, ну калі заўсёды ўзгадвае нейкіх мерзаўцаў, якія яму нешта падсоўваюць. Ну, з камянямі так дакладна. Это 100%. Што мы з вами кіруем зараз павескай. Ну, па-першае, я верю ў то, што наша гэта калі яна ёсць, канешне, а гэта вялікае пытанне, таму што калі былі гэтыя нейкія вучэння і гэтыя танкі у нас ездзілі, так, ну, хто там з чыноўнік з Польшы сказаў, так мы ж все сучасныя танкі, Беларусь все сучасныя танкі аддала Расіі. Уздоўж граніцы ездзіць толькі нейкі металалом, там мы нічога і не палохаемся. Вось, калі у нас ёсць супрацьпаветраная гэтая абарона, то яна, канешне, глядзіць у бок Кіева. І таму гэта выглядала так, яны стаяць у той бок. Удар з тыла. Бацька, што гэта было? Ну, вось, прыкладна так. І я ўпэўнен, што гэта было так, но і па-другое, канешне, я ўпэўнен, што у Лукашэнкі ніхто нічога не пытаў, ці можна, ці нельга. І ведаеце, я зараз такі оф-топ трохі, але вы адчуеце, у чым сэнс. Мы вернемся да абароны. Вы ведаеце, што зараз у Беларусі 2 чэмпіянаты Беларусі ў другой лізе па футболе. Адразу 2. Да. Вось месяц таму яны збіраліся ў Лукашэнкі, і Лукашенко таму вельмі такі злы, бо такі вельмі сур'ёзна казаў міністру спорта і галаве федэрацыі аб тым, што вы, мужыкі, сядзьце і неяк дагаварыцеся. Прайшоў месяц, ніхто ні з кім не дагаварыўся праводзіць 2 чэмпіяната розных у адной краіне, у той краіне, дзе Лукашенко нібы кіруе, і гэта ўсё яго падначаленае, але яны робяць, што хацяць. Што жадаюць самі? Так вось гэта тое ж самае. Ён не кіруе супрацьпаветранай абаронай Беларусі.
Таму ён прыехаў, потому што ўжо адбылося, потому аб чым напісала Еўраду, напэўна, нехта прачытаў, казаў, да не дай Бог, чаго это ў нас? Ну, тут жа яшчэ адзін цікавы момант. Калі все было так, як вось вы кажаце, гэта значыць, што выявілася, што супрацьпаветраная абарона Беларусі не падрыхтаваная, калі што, адказваць на удар з боку Расіі. А былі сумневы? Калі яна... Не, ну, слухайте, ну, супрацьпаветраная абарона. Краіна пад жалезным купалам. Калі на плоце нешта напісана, бакоў. ведаеце, калі нешта напісана, І вы яшчэ такую цікавую тэму... І па-другое, і трэба ж лічыць грошай. Пыталіся... Памятаеце? А, да, грошы, это ж кожная ракета С-300, там, С-400, это ж шалёныя грошы. Слухайте, у бок восхода поставили пацанов с каменями, ведаеце? Да, у нас, в принципе, супрацьпаветраная абарона з рагаткамі, да. Супрацьпаветраная абарона, в принципе, ёсць, але это дорого. Давайте мы, значит, вот будем... Вы яшчэ цікава, што ці пыталіся у Лукашэнкі. Мне здаецца, што не тое, што типа там тэрыторыя Беларусі, можа запытаемся, да не трэба, все нормально пролетит, да? А мне здаецца, што нават так не стаяла там у головах у тых, хто запускаў гэтыя ракеты, нават не з'явілася думка, што трэба улічыць неяк, што яны пролетят. Да, што іншае, это як бы суверенная і незалежная, да? Да, нормально, ракеты, все, яны там нават і не заўважаць. Вот. А мне здаецца, што калі Лукашенко прыехаў правяраць супрацьпаветраную абарону, гэта значыць, што ўсё ж такі яго непакоіць, што з боку Расіі яны вот не гатовыя. Таму што ён, канешне, такі весь з Пуціным туды-сюды, але колькі разоў за апошнія 20 гадоў, да? Колькі разоў ён атрымліваў такі удар в спіну ад Расіі, звычайна эканамічны, да, праз кошты там на газ, на нафту, яшчэ нейкім чынам, так, калі Расія ад яго што-небудзь патрабавалася, да, вось, ну, а цяперашні стан Пуціна, ён такі, што, ў прынцыпе, ракета можа выпадкова адхіліцца. Ну, выпадкова, ну, а што, ну, вайна, ведаеце, там... І трапіць УНС наступны. Ну, не в УНС, канешне, але куды-небудзь, ну, вот, упасці на шляху. Як, вот на шляху, да, там, чаго-небудзь важнага. Да, і як бы, ну, канешне, выпадковасць, але ты разумей намёк, як бы, вось. І мне здаецца, што Лукашенко... Што менавіта гэта не голова коня ці гэтага умкі. Нам узнал, что ракеты патрэба. Да ракеты привязать голову. Вот так вот. Ну. Тут вы маеце рацию, Александр, конечно. Калі мы кажем, что у Лукашэнкі тэхніка дарагая і выкарыстоўваць яе дорага, то у Пуціна, в принципе, таксама ракеты не бясконцыя, і у прыватнасці з гэтым звязана тое, што як бы Украіна ўсё ж таки неяк можа адбівацца, таму што просто расійскі военпрам не можа клепаць гэтыя сучасныя ракеты ў той колькасці, у якой Пуцін хацеў бы імі закідаць там Кіеў і астатнія цэлі ва Ўкраіне. Ну і дзякуй Богу. Ну да. Ведаеце, з пункту гледжання расійскага... Александр як бізнесовец пачаў гэту сітуацыю разбіраць. Сапраўды голову умкі падкінуць пад дзверы рэзідэнцыі Астрашыцкім гарадку. Ну, грубо. Это уже за выпадковасць, Александр, не выдаш. Ну, ніяк просто. Ну, чаму? Калі гэтыя скрыжалі і все астатнія, ну, выпадковасць, то чаму тут? Умка сустрэлася на вуліцы падчас прагулкі з 2 рускімі барзымі. Ну. І вот голова пад дзвярыма рэзідэнцыі. У нас стрым пайшоў нейкім не тым напрамкам. Да Стівена Кінга ці так роснага бацьку. Не, на мяне ў гэтым плане такая парода, як руская барзая. Я просто не змог не згадаць яе вот у гэтым сюжэце. Але наконт военпрама такі малая заўвага ўжо пайшлі. Пайшлі нейкія артыкулы ў расійскай прэсе аб тым, што перанапраглася расійская эканоміка, ўжо не выцягвае тое, што адбываецца зараз, тыя ваенныя кошты, і ўжо ёсць паказнікі аб тым, што болей не можам у Расіі. Таму Украіна стаіць, Украіна будзе стаяць. Дзякуй Богу. Ну і, відаць, чым скончым, да, 9 траўня напярэдадні
А 9 траўня гэта для лукашэнкаўскай эканомікі, палітыкі гэта такая мабілізацыйная кропка. Да? Гэта вось, ну, вот ёсць такія адсечкі, да? Калі открываются там новыя станцыі метро, калі, значит, трэба прадэманстраваць, што ўсё ў парадку і жыць далей. І вось ізноў гэтая праверка СПА, гэта як, ну, як мага не да месца вось гэтыя расійскія ракеты, якія вот так вот предательски просто, ну, прилетели. А не на парад летели. Яны яшчэ 8 траўня прилетели. Ну, сур'ёзна. Вот, ну, як же, вот я думаю, вот як же так можно? Вот что там адбываецца ў галавах у гэтых? Ну, і адказ. Адказ – гэта праверка СПА. То бок адказ на камяні – гэта пайсці сказаць, што все нормально, с камянямі тэхніка ёсць. Адказ на расійскія ракеты, якія прилетели, гэта сказаць, што вот СПА зараз все цэлі накрые і так далее. Яшчэ адзін важны адказ быў на эканамічную сітуацыю, вот, які вы згадалі перад тым. Вельмі дзіўная заява. Я, калі шчыра, вот ізноў жа не хапіла часу разбірацца і лічыць нешта, але я здзівіўся. Там гучала неяк так, што курс, кошты ў Беларусі зменшыліся ў еўрах. У еўрах зменшыліся з 2000 года на 17%. Ці там на 15, ці на 17, да? Так я не разумею, гэта курс еўра просто падняўся, і нам, ну, выдаюць, як это, мы, як любіць Сергей Чала казаць, мы твой недуг в доблесть превратим. Калі у тебе еўра вот так вот рос в разы, то ў еўрах, відаць, сапраўды цэны маглі апусціцца крыху. Хлусня? А нават цытата. Нават, ну, па-першае, хто казаў? Казаў зам адміністрацыі Лукашэнкі, нармальны чалавек, які раней кіраваў банкам развіцця, але здаецца, што калі чалавек з адной пасады, нармальнай пасады, камерцыйнай, ну, амаль камерцыйнай пасады банк развіцця пераходзіць да адміністрацыі Лукашэнка, там нешта іму гэта б'юць, нешта ў галаву входзіць, і адразу ён пачынае гаворыць як чыноўніка, не як звычайны нармальны банкір. Дакладная цытата выглядае так: у нас за 24 гады з 2000 года заробкі ў еўра выраслі ў 6 разоў, а ў гэты ж момант цэны спалі на 17%. Вось як добра мы жывем. Ну, вось як добра, гэта ўжо ад мяне, но гэта азначае, што людзі пачалі жыць у 8 разоў лепей. Ну, вы адчуваеце, як вы 8 разоў лепей пачалі жыць? За 20 гадоў. Рэальнасць выглядае так. Я паглядзеў. Ага. Так, 2000 год, ну, прыкладна заробкі трохі меней за 100 еўра. Там было 70-80, ну, дзе, нехай 100. Зараз заробкі 660 еўра. Сярэднім. Ну, 600 еўра там курсу. Ну, вось, гэта вось вам рост. Гэта ёсць, гэта 6. Чаму чыноўнік Лукашэнка не лічыць у беларускіх рублях? Ён патрыёт ці не? Ён не лічыць, таму што за гэты час інфляцыя 7200%. Гэта без уліка канца 90-х, калі Лукашенко разагнал інфляцыю так, што яна была кожны год па 1000%. Таму ён, беларускі чыноўнік, не можа лічыць беларускіх рублях, бо у него, ведаеце, как бы нулей не хапае на калькулятары, бо Зімбабве. Таму ён лічыць у еўра. Ну, не патрыятычна, не. Не патрыятычна, зусім не патрыятычна. Я бы сказал ему, как бы адчыніў бы дзвер, казаў бы, езжай да Чэхіі, Словаччыны, раз ты лічыш у еўра ўсё ж такі. А у нас краіны не ў еўразоне яшчэ, на жаль. Так вось, как бы першае, за 100 до 600. Ну, добра. Адкуль ён взяў 17%? Я адчыніў базу Белстата. База Белстата у нас ёсць з 2009 года. Дзякуй Богу, дзякуй Белстату. Там у снежні ёсць лічбы, сярэднія цэны. Ну, все, на колбасу, на мясо, на молоко, на все астатняе. І ёсць курс на гэты ж час. Гэта вельмі не трудно, вы можете самі гэта зрабіць. Гэта сайт, які адчынены, бярэш адзін кошт, праз курс лічыш, колькі гэта будзе еўра, і бярэш 23 год, той самы снежань, бярэш таксама курс. Дакладаю. 75%. У які бок? Рост. А, рост. Конечно. Не 15, ну, не 17%. Колькі каштавал, давайте так, гэта рост по молоку, хлебу, водкі, свініне, сыру. Па ўсім гэтым таварам рост был ад 57 до 90% еўра, у сярэднім рост 75. Ніякія курсы, ніякія девальвацыі не могуць змяніць тое, што ў Беларусі ў еўрах цэны растуць.
У нас есть звычайная нармальная інфляцыя свая по себе. Мы патрохі, ведаеце, гэта такі працэс, калі вот той самы парытэт пакупніцкай здольнасці патрохі падцягваецца да звычайных краін. Гэта гэты працэс. У нас растуць цэны ў еўра. Ну і па-другое, ну вы ж нармальны чалавек, вы ж нармальныя людзі. Уявіце себе, ну узгадайце себе, колькі каштавалі кватэры, колькі каштаваў 1 квадратны метр у валюце ў 2000 годзе. Я купляў кватэру ў 99-м. 320, доллар. Ну, тогда были амаль 1 к 1. 320 евро. Зараз средняя цена у Беларуси, у Минску, там, более за 1500. Мне здаецца, можна смело называть для арыентыроўкі вось такую вось. Жадаеце палічыць рост? 300, 1,5, 5 разоў. Калі вы себе уявіце, што вы, зараз колькі чалавек плаціць за кватэру у Беларусі, там 40 евро, напрыклад, звычайная кватэра. Калі дармаед не прапісаны. Уявіце себе, як вы гэтыя 40 евро плаціце ў 2000 годзе. Гэта будзе палова вашага заробка, вы павесіцеся. Таму як чалавек, як банкір стаў прапагандыстам, мне невядома. Але гэта адбылося. Пакусаў нехта. Таму што мне здаецца, што акрамя прапаганды нічым больш займацца і немагчыма. Таму што у тым бізнес-асяродку, у той сітуацыі, у якую ганяе краіну Лукашенка, рэальных дасягненняў няма. Тут ведаеце, што ёсць яшчэ? Вельмі такое трэба, на што трэба звярнуць увагу. Як толькі чалавек пачынае казаць, а ў параўнанні з тым, як было 30 гадоў таму, ці 25 гадоў, ці з 2000-м, адразу ён хлусіць. Чаму? Таму што у нас за апошнія 10 гадоў не было роста, амаль не было роста. І калі той самы чыноўнік кажа, да мы там выраслі вось столько раз, гэта рост скончыўся ў 2013 годзе. Трэба лічыць апошнія 10 гадоў. А калі лічыць апошнія 10 гадоў, там такі мрак. У нас нічога не вырасла. У нас усё упало, той самы Атлант упаў у 2 разы больш за гэта продажы. Да? І так далей. Таму, як толькі пачынаецца, у параўнанні з 2000 годам гэта роўна тое ж самае, як было ў Савецкам Саюзе. У параўнанні з 1913 у нас выплакаў стала там 3 разы больш. Ужо забылі, людзі памерлі, которые радзіліся ў 1913. Так у нас ужо з 2000 года людзі нарадзіліся, скончылі інстытут, радзілі сваіх дзяцей і паехалі ў Польшу. А ён параўноўвае з 2000 годам. Да, это час ляціць. І я яшчэ скажу, вось ужо рэальна на развітанне, што знайсці год, у параўнанні з якім сітуацыя сённяшняя выглядае лепш, гэта не складана. Калі ў цябе ёсць даныя, ты бярэш проста і вот сёння, напрыклад, выгадна параўнаць Беларусь з 20-гадовай даўніной. Калі ўжо з 20-гадовай дрэнна, возьмем, адкацім на 25 і скажем, што за 25 гадоў любімае параўнанне Лукашэнкі, якое ён ужывае, якое прапаганда ўжывае, гэта, канешне, з пачаткам 90-х. Конечно. Вось, прыгадайце, як мы жылі на пачатку 90-х і паглядзіце, як мы жывем цяпер. Ёсць жа розніца. У гэтым розніца. Беларус прапануюць беларусы параўноўваць. Як мы жылі 30 гадоў таму, краіны Балты параўноўваюць себя з іншымі краінамі Еўразвяза. Так, там Эстонія жыве трохі горш, чым там Францыя. Гэта погляд наперад. Гэта не погляд у мінулы. І ў гэтым вялікая розніца. Але я жадаў бы яшчэ малую тэму пра выбары ў КС. Ясна. Мы забыліся трохі. Дарма ж Александр апрануў гэтую цішотку. Да. Блок. Плейсмент. Конечно. Слухайте, вы ведаеце, што Светлана Георгіевна уступіла ў барацьбу перадвыбарную? Здагадваюся, пра што вы, Александр. Але я б не назваў гэта барацьбой. Гэта ўвогуле быў, калі я пра тое, пра што і вы, это быў увогуле пост быў у Франыка Вячоркі. Вы маеце на ўвазе рукапацісканне з нейкім хлопцам з Малдовы. І подпіс. І подпіс, што гэта... Чалавек вось такі у номеру ў таком-то спісе добравольства. З іншага спіса, не з таго спіса, які прадстаўляе Александр Кныровіч, да?
ёсць прэтэнзіі з гэтай нагоды у вас, я так Не, разумею? не, слухайте, ну, кожны чалавек мае права там агітаваць за любы блок. Ну, вот Светлана Георгиевна выбрала для сябе блок Добровольского, все нормально, все на сваіх месцах, просто гэта такая, ну, трэба адзначыць, гэта вялікі такі пункт у нашай выбарчай гонкі гэтай. Таму, вось, мне прыемна. Што ж, папярэджанне такое, да? Светлана Георгиевна, калі вы паціскаеце руку каму-небудзь, то трэба яшчэ паглядзець, з якога спісу, з якога блока гэты чалавек ідзе на выбары ў каардынацыйную раду, таму што калі не з таго, ці дакладней, калі з таго самага, да, які, напрыклад, прадстаўляе ваш дарадца Добровольскі, то пачынаюць узнікаць, прынамсі у Александра Кныровича, нейкія такія нехарошыя асацыяцыі. Ну, гэта ж было, калі сур'ёзна, гэта было пытанне. Ці будзе офіс падтрымліваць кагосьці асобна? І мы разумеем, ці Ціхановская прэзідэнтка ўсіх, ці яна за кагосьці асобна? Партыя ўлады. Партыя ўлады. Ну, і вось зараз гэта выглядае як першы крок у гэты бок. Ага, вы хочаце спыніць з самага пачатку, да? Я ось якраз хацеў сказаць, што зараз гэта просто выглядае як такое бескрыўднае рукапацісканне, але Александр мае рацыю, трэба глядзець, што будзе далей, калі гэтая падтрымка будзе. Гэта можна, ну вось у нас жа ўсё як на рэальных выбарах, да? Конечно. Можна гэта параўнаць з адмінрэсурсам. Конечно. Мне здаецца, што да, вось так выглядае сябры адмінрэсурса. Увогуле хочу сказаць, што мне вельмі падабаецца, як ідзе гэтая кампанія. Я вельмі шкадую, што яна не адбываецца ў цяперашняй Беларусі, таму што якія людзі прыйшлі ў палітыку, і маладыя, і дасведчаныя, як крэатыўна яны мысляць, афармляюць свае думкі, як яны змагаюцца адно з адным. Ну вось, я рэальна веру ў тое, што калі б гэтыя 270 чалавек, ну і там 10, 11, 12, 13 ўжо недапушчаных, да, яны сустрэліся на выбарах у свабоднай дэмакратычнай Беларусі, было б вельмі цікава. Людзі б за гэтым сачылі, людзі б хацелі разабрацца, а хто гэта, а хто гэта, а што ён прадстаўляе. А вось гэтыя прыдумалі вось гэта, да? І мне здаецца, што мы атрымалі б, ну, рэальна першыя цікавыя выбары з... Ну ладно, у 2019 спрабавалі нешта зрабіць той же там моладзевы блок, іншыя кандыдаты, але, канешне, іх вельмі хутка заткнулі. Ну, першыя цікавыя выбары што? З пачатку 2000-х, відаць, калі яшчэ нейкая была барацьба. Сябры, на гэтым закончым. Хутка у нас Александр вот падняў тэму каардынацыйнай рады, яна працягнецца. Азараў будзе ў нашым эфіры, Александр Азараў будзе прадстаўляць праграму свайго выбарчага спісу. Так што з блокам Прокоп'ева Егора мы развітваемся і блок Азарова пускаем. У нас, бачыце, все так крыху плюс-мінус пароўну. Дзякуй вялікі, Александр. Дзякуй вялікі, ну і сочым за падзеямі, што будзе далей. Дзякуй вялікі, пабачымся праз тыдзень, як звычайна. Да пабачэння.